Хто і пра што скардзіцца Лукашэнку, як яго прыдворны мільянер ратуе свой бізнес з дапамогай чужой бяды, а таксама на якую сакрэтную планёрку сабралі беларускіх сілавікоў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко сабраў сваіх генералаў. Сёння ў яго прайшла нарада на тэму бяспекі на межах. Склад адпаведны: міністр абароны Хрэнін, міністр унутраных спраў Кубракоў, дзяржсакратар Рады бяспекі Вальфовіч, старшыня КДБ Церцель, а таксама кіраўнік памежнага камітэту Моластаў і начальнік генштаба Муравейка. Выглядае гэта ўсё вельмі трывожна, але такая нарада традыцыйна праводзіцца Лукашэнкам на пачатку года. Галоўнае, што тут цікавага, гэта страхі і планы Лукашэнкі, якія ён агучвае публічна. Напрыклад, цяпер ён чакае страшных папярэджванняў ад памежнікаў і кажа пра гатоўнасць мобилизации. Другие ведомства тоже занимаются этим, но прежде всего это задача пограничников наших. Предупредить о возможных угрозах нашей безопасности. Тогда, отмобилизовав все силы, которые есть в стране, как я уже говорил, от милиции до армии, Министерства обороны, мы сможем противостоять противнику. Праўда, удакладняць, з кім ён так бадзёра гатовы ваяваць, Лукашенко не стаў. Затым ён трохі паскардзіўся на складаную сітуацыю ў цэлым і на чэргі на межах у прыватнасці, але падрабязнасцяў яго размовы з сілавікамі не паказалі. Гэтая частка нарады прайшла за закрытымі дзвярыма. У выніку на публіку вынеслі толькі яе фінал, калі Лукашенко падпісаў гіганцкі дакумент пад назвай «Рашэнне аб ахове дзяржаўнай мяжы». Все, работаем. Если что-то, звоните, но не расслабляйтесь. А пасля кіраўнік памежнага камітэту выступіў з заявай, у якой і трохі супакоіў беларусаў, і трохі папалохаў адначасова. Каких-то резких изменений, движений со стороны сопредельных государств мы не видим, но вместе с тем напряженность остается. Пакуль Лукашенко засядае, паціху прымаецца законапраект, прысвечаны яго пенсіі. Гаворка ідзе пра змены ў крымінальны кодэкс Беларусі. Агулам там перагледжаныя 97 складаў злачынстваў, некаторыя пакаранні нават змягчаюць. Напрыклад, за набыццё ці захоўванне дробнай колькасці наркотыкаў. Але ж у палітычных справах гайкі толькі закручваюцца. Сярод іншага законапраект прадугледжвае і страхоўку на выпадак сыходу Лукашэнкі з пасады. Цяпер будуць жорстка караць не толькі за паклёп ці абразу дзейнага прэзідэнта, але і былога прэзідэнта таксама. Раней такіх фармулёвак не было, бо, уласна кажучы, і былых прэзідэнтаў у Беларусі за 30 гадоў не з'явілася. Дзеянне гэтых артыкулаў крымінальнага кодексу распаўсюдзяцца і на членаў сям'і былога прэзідэнта, то бок план у Лукашэнкі такі. Нават калі ён сам сыдзе альбо памрэ, то за любое не тое слова ў бок яго сыноў ці ўдавы беларусаў будуць саджаць у турму. Гэты законапраект ужо ухваліў Савет Рэспублікі. Далей яго чакае подпіс непасрэдна Лукашэнкі. Лукашэнку просяць разабрацца ў яго любімыя сферы. Гаворка пра сельскую гаспадарку, а канкрэтней пра тэхніку на аграпрадпрыемствах. Стан яе настолькі кепскі, што камітэт дзяржкантролю піша скаргі асабіста Лукашэнку. Адпаведныя дакументы здабылі журналісты партала «Зеркала» з дапамогай былых сілавікоў Белпол. Ліст на імя Лукашэнкі падпісаны ажно самім кіраўніком дзяржкантролю Герасімавым, прычым у дакуменце падкрэсліваецца. Спачатку быў зварот да Савета міністраў, але там канчаткова разабрацца з праблемай так і не змаглі, таму цяпер вырашылі патурбаваць ужо асабіста Лукашэнку. Сутнасць заўваг наступная. У першую чаргу дзяржкантроль вельмі незадаволены якасцю беларускай тэхнікі. Напрыклад, за першыя паўгода 23-го года у МТЗ і Амкадора стала нашмат больш тэхнікі з дэфектамі. У параўнанні з тым жа перыядам 22-го года колькасць бракаванай прадукцыі у Амкадора вырасла на 59%, а у МТЗ на 14%. Так, у Гродзенскай вобласці 11 новых камбайнаў з 28 не змаглі нармальна даехаць да гаспадарак. Па дарозе з тэхнічных цэнтраў яны заглухлі 23 разы. Асноўная прычына — няспраўнасць электраабсталявання, рухавіка і гідраўлічных сістэм. Прычым ведомства звяртае ўвагу Лукашэнкі на паводзіны заводаў і на паводзіны чыноўнікаў. Маўляў, ані вытворцы, ані Мінпрам не вядуць улік паломак тэхнікі. Такім чынам, мяркуе дзяржкантроль, заніжаюцца паказчыкі брака, а таксама адзначаюцца праблемы з гарантыйным рамонтам, наяўнасцю запасных дэталяў і гэтак далей. У выніку дзяржкантроль просіць Лукашэнку разабрацца, нешта зрабіць і прыняць меры, напрыклад, паўплываць на Саўмін і міністэрствы, каб тыя знайшлі дадатковыя грошы на рамонт тэхнікі, а таксама пазбавіліся ад пасярэднікаў пры закупках.
Ну і ў працяг тэмы пра дзяржкантроль. Цяпер ведомства апублікавала спіс прадпрыемстваў, на якіх у наступным месяцы пройдуць праверкі. Гэта і банкі, і медцэнтры, і гандлёвыя сеткі Еўраопт і Алмі. Але галоўная адметнасць, што анансавалі візіт і на Амкадор. Амкадор – гэта буйны холдынг па вытворчасці і продажу тэхнікі, які належыць вядомаму бізнесмену Александру Шакуціну. Ён блізкі да ўлады настолькі, што нярэдка фігуруе ў прэсе як кашалёк Лукашэнкі, але звязваюць іх не толькі грошы. Шакуцін нават прыязджаў да цешчы Лукашэнкі, куды траплялі толькі самыя набліжаныя. Але ж нядаўна Белпол публікаваў вялікае расследаванне пра Амкадор. Згодна з ім, многія кампаніі, якія ўваходзяць у холдынг Шакуціна, цяпер знаходзяцца ў шматмільённых даўгах. Да гэтага прывялі два фактары. Па-першае, Амкадор прайграў канкурэнцыю кітайцам на расійскім рынку, а па-другое, па бізнесу балюча ўдарылі санкцыі, якія ўвялі пасля вайны. І ў 2022 і ў 2023 годах Амкадор бесперапынна набіраў крэдыты, каб рэструктурызаваць старыя даўгі. Шукалі грошы як у банках Беларусі і Расіі, так і ў дзяржавы. Напрыклад, у кастрычніку 2023 года Шакуцін адправіў ліст Міністэрству прамысловасці Беларусі з просьбай падтрымаць выдзяленне холдынгу крэдыту памерам у 225 мільёнаў рублёў на 10 гадоў. У выніку Шакуцін звярнуўся па дапамогу да Лукашэнкі і папрасіўся ў абаронку. Падобна, што такая ідэя знайшла падтрымку, бо ў структуры Амкадора даўно існуе прадпрыемства пад непрыкметнай назвай завод СВТ. Па адкрытай інфармацыі, яно займаецца вытворчасцю асцылометраў, генератараў і шумамераў, але Белпол запэўнівае, што ў гэтага завода ёсць і прыхаваная частка працы. Там распрацоўваюць радыёлакацыйны комплекс для разведкі і карэкцыі стральбы артылерыі, а таксама вядуць працы па стварэнні беларускага ударнага беспілотніка. Усе гэтыя распрацоўкі, можа, і не вельмі патрэбныя ў Беларусі, але дакладна патрэбныя расіянам у іх крывавай вайне. Так што цікава паглядзець, што будзе рабіць дзяржкантроль пасля гэтых праверак, і ці не пачнуць яны пісаць Лукашэнку лісты са скаргамі на яго прыдворнага мільянера. Бяда на рынку працы працягваецца. Па данных Белстата за мінулы год колькасць беларусаў, занятых у эканоміцы, стала менш на 10 400 чалавек у параўнанні з 2023 годам. Прасцей кажучы, 10 000 работнікаў проста зніклі. Акрамя таго, захоўваецца і праблематычная сітуацыя з кадрамі. Па стане на 1 студзеня 2025 года ў Беларусі патрабуецца 161 000 работнікаў, прычым 68% ад гэтай лічбы гэта рабочыя спецыяльнасці. Нагадаем, што кадравы дэфіцыт у Беларусі настолькі вялікі, што яго не адмаўляюць нават улады. Гэтае пытанне непакоіць і Лукашэнку. Ён нават прыдумаў свае варыянты, дзе браць работнікаў. Першы варыянт – гэта вяртаць пажылых беларусаў з пенсіі назад на працу, а другі – запрашаць у Беларусь мігрантаў з краін Сярэдняй Азіі, альбо хоць адкуль яшчэ, абы яны толькі працавалі. Літоўскія памежнікі знайшлі на мяжы з Беларусю 25-метровы тунэль. Ён знаходзіцца каля прымежнай вёскі Пашальчыс і хутчэй за ўсё выкарыстоўваўся для перакідкі ў Літву беларускіх цыгарэт і іншых кантрабандных тавараў. Адметна, што апошнім часам літоўцы і кантрабандысты шукаюць усё новыя метады барацьбы і абыходу праблем адпаведна. Напрыклад, калі на мяжы з Беларусю паставілі ахоўны плот з калючым дротам, то кантрабанду пачалі сплаўляць па рэках і нават перакідваць у Літву на паветраных шарах. У Мінску прадаюць вельмі незвычайную кватэру. Яна мае 8 пакояў і займае ажно цэлы паверх. Знаходзіцца яна ў звычайным шматпавярховым доме ў Серабранцы. Гэта не суперцэнтр, але даволі неблагі раён. Гасцёўня ў кватэры аб'яднаная са сталовай. Кухня з абедзенай зонай, акрамя таго 3 спальні, 2 з якіх з уласнымі гардыробамі, кабінет, свая саўна і памяшканне для прання. Ну і яшчэ 4 санвузла, 3 каморы і цэлых 6 лоджый. Жыллё цалкам адрамантаваная, праўда, такі стыль можа прыйсціся даспадобы не кожнаму. Адметна, што кватэру пачалі прадаваць яшчэ вясной 23 года, і тады яна каштавала 1 123 000 рублёў, альбо 330 000 даляраў. Але пакупнікоў не знайшлося, і таму гаспадары скінулі амаль 50 000 у валюце. Цяпер за кватэру хочуць атрымаць 970 000 рублёў, альбо 285 000 даляраў.
Яшчэ адзін беларус вярнуўся на радзіму і аб гэтым пашкадаваў. Руслан Зубкоў апошнім часам жыў і працаваў у Польшчы, але ў снежні 23-го года яго ўнеслі ў спіс удзельнікаў экстрэмісцкага фарміравання «Расія – гэта зло». Гэта невялікі тэлеграм-чат на 135 чалавек, а ў лютым 24-го года Руслана аб'яўлялі ў вышук на тэрыторыі Беларусі і Расіі. Гэта значыць, што на той момант ён яшчэ быў на свабодзе. Калі і чаму Зубкоў вярнуўся ў Беларусь, невядома. Магчыма, ён проста не ведаў пра тое, што яго ўключылі ў спіс удзельнікаў экстрэмісцкага фарміравання і шукаюць, каб затрымаць. Але ў чэрвені мінулага года з'явілася інфармацыя пра яго ўжо з Беларусі. Імя Зубкова было ў раскладзе Камянецкага раённага суда. Артыкул абраза Лукашэнкі. Вырак па той справе невядомы, але цяпер Зубкова пачынаюць судзіць зноў, на гэты раз у брэсцкім абласным судзе. Хлопца абвінавачваюць ужо па 2 крымінальных артыкулах. Гэта садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці і абраза Лукашэнкі. Цяпер Руслану пагражае да 6 гадоў калоніі. Эдуарду Бабарыку сёння споўнілася 35 гадоў. Гэта ўжо 5-ты дзень народзінаў, які той сустракае за кратамі. Эдуард узначаліў перадвыбарчы штаб свайго бацькі Віктара Бабарыкі вясною 2020 года. Ужо ў чэрвені і бацьку і сына затрымалі і пасля асудзілі на вялікія тэрміны. Віктар Бабарыка атрымаў 14 гадоў, а Эдуард 8. Цяпер бацька знаходзіцца ў калоніі Новаполацка, а яго сын у бабруйскай калоніі нумар 2. Простая беларуска з вёскі парвала інтэрнэт сваімі песнямі і танцамі. Тацяна з-пад Мінска бярэ караоке мікрафон, адкідвае комплексы і збірае мільёны праглядаў вось такімі відэа. Девочкой своею ты меня назови, а потом обними, а потом обмани, а маленькие часики смеются тик-так, ни о чем не жалей и люби просто так. Верагодна, што сакрэт папулярнасці звычайнай беларускай жанчыны крыецца ў шчырасці, а можа і ва ўнутранай свабодзе, але ж у вясковай блогеркі хапае прыхільнікаў, а вось хейтараў няшмат. У каментарыях людзі не смяюцца з яе, а наадварот падтрымліваюць. Сотням беларусаў пагражае дэпартацыя. У ЗША пасля прыходу да ўлады Дональда Трампа актыўна ўзяліся за высылку нелегалаў. Большасць тых, каго дэпартуюць, гэта людзі з Гандураса, Гватэмалы і Мексікі. Але аказалася, што ў чорным спісе мясцовай іміграцыйнай паліцыі ёсць і нашы суайчыннікі. Гэта як мінімум 323 грамадзяніна Беларусі. Як мінімум, бо ў спіс асобна ўваходзяць уладальнікі пашпартоў СССР. Сярод іх, напэўна, знойдуцца тыя, хто вырас альбо рос на тэрыторыі БССР. Калі канкрэтна адбудзецца дэпартацыя, невядома, але агулам у канчатковай пастанове аб высылцы амаль 1,5 мільёна чалавек. Так дапамог, што сядзе ў турму. Дзікая гісторыя адбылася ў Мінску. Там мужчына заўважыў пенсіянерку, якая цягнула з крамы цяжкія пакеты. Наш герой прапанаваў пажылой жанчыне сваю дапамогу, а калі данёс торбы да пад'езда, то запатрабаваў плату за такія паслугі. Пенсіянерка плаціць адмовілася, і тады гора-памагаты проста забраў яе пакеты з прадуктамі і збег. Хутка мужчыну знайшла міліцыя, і цяпер яго чакае крымінальная справа за рабаванне, суд і да 4 гадоў калоніі. Скончым нечаканым навуковым адкрыццём пра нашых продкаў. Тут маюцца на ўвазе продкі ўсіх людзей, а не толькі беларусаў, бо вучоныя знайшлі яшчэ адно тлумачэнне загадкаваму выміранню неандэртальцаў. Ранейшыя гіпотэзы казалі пра тое, што неандэртальцы альбо цалкам асіміляваліся сярод нашых продкаў Homo sapiens, альбо былі імі вынішчаныя. Цяпер з'явілася і іншая версія. Калі коратка, то даследчыкі выявілі, што ў неандэртальцаў быў рэдкі варыянт рэзус-фактара, які ў сучасных людзей сустракаецца надзвычай рэдка. Пры гэтым ён несумяшчальны з іншымі рэзус-фактарамі, характэрнымі для старажытных Homo sapiens і дзянісаўцаў. Такая несумяшчальнасць звычайна прыводзіць да рэдкіх хваробаў крыві ў нашчадкаў. Гэта значыць, што калі мужчына віду Homo sapiens уступаў у сувязь жанчынай неандэрталкай, то ў іх дзяцей з высокай верагоднасцю маглі ўзнікнуць сур'ёзныя праблемы з развіццём. Такім чынам, у працэсе асімілявання з двума іншымі відамі неандэртальцы паступова выміралі натуральным шляхам, а не таму, што прайгралі інтэлектуальную канкурэнцыю альбо былі фізічна знішчаныя. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.